Віталь Біянкі. Чый нос лепей? Дробная танкадзюбая птушачка валасяніца сядзела на галіне і глядзела навокал. Толькі з'явіцца муха ці матылёк, яна адразу на крылы, схопіць яе і праглыне. Потым адразу сядзе на галіну і чакае, выглядае. Убачыла паблізу таўстадзюба і стала яму жаліцца на сваё горкае жыццё. Не, дужа ўтомна сабе харчаванне здабываць. Цэлы дзень працуеш, ні адпачынку, ні спакою не ведаеш, а ўсё галаднавата жывеш. Сам падумай, колькі мошак трэба злавіць, каб сытым быць, а зерня дзяўбці я не магу. Нос у мяне надта слабы. Дык твой нос ні на што не здатны, сказаў таўстадзюб. Слабенькі у цябе нос. Іншая справа мой. Я ім вішнёвую костку, як шкарлупу, раскусваю. Сядзіш на месцы, дзюбаеш ягады ды шчоўкаеш, крак, і гатова. Вось бы табе такі нос. Пачуў яго крыжадзюб і кажа: У цябе, таўстадзюб, зусім просты нос, як у вераб'я, толькі трошкі таўсцейшы. Вось, паглядзі ў мяне, які мудрагелісты нос, крыжом. Я ім круглы год семачкі з лушпінак вылушчваю. Вось так. Крыжадзюб спрытна паддзеў крывым носам лушпінку яловай шышкі і дастаў семачку. Слушна, сказала валасяніца. Твой нос больш хітра уладкаваны. Нічога вы не разумееце ў насах, прахрыпеў з балота бакас даўгадзюб. Добры нос мусіць быць просты і даўгі, каб ім казурак з твані выцягваць зручна было. Паглядзіце на мой нос. Паглядзелі птушкі долу, а там з чароту тырчыць нос даўгі, як аловак, і тонкі, як запалка. Ах, уздыхнула валасяніца. Вось бы мне такі нос. Пачакай! Запішчалі ў адзін голас сваякі шыладзюбка і кулён серпадзюб. Ты яшчэ нашых насоў не бачыла. І ўбачыла перад сабой валасяніца два выдатныя насы. Адзін глядзіць угору, другі долу, і абодва тонкія, як шыла. Мой нос угору глядзіць, сказала шыладзюбка, каб ім у вадзе усялякую дробную жыўнасць паддзяваць. А мой нос для таго глядзіць долу, сказаў кулён серпадзюб, каб ім чарвякоў з травы цягаць. Ну, сказала валасяніца, лепей за вашыя насы і не прыдумаеш. Кра-кра, ды ты, відаць, сапраўдных насоў і не бачыла, кракнула з лужыны качка лапаноска. Глядзі, сапраўдныя насы якія бываюць. Во! Усе птушкі так і фыркнулі ад смеху, проста лапаносцы ў нос. Ну і рыдлёўка. Кра, затое ім ваду фільтраваць як зручна, з прыкрасцю сказала лапаноска і хутчэй назад кульнулася галавой у лужыну, набрала поўны нос вады, вынырнула і давай фільтраваць, ваду скрозь край носа прапускаць, як праз часты грабеньчык. Вада выйшла, а казуркі, якія ў ёй былі, все ў роце засталіся. Звярніце увагу на мой носік, прашаптаў з дрэва сціплы шэранькі ляляк сеткадзюб. У мяне ён маленечкі, аднак выдатны. Мошкі, камары, матылькі цэлымі натоўпамі ў горла маё трапляюць, калі я ўначы над зямлёй лятаю, разявіўшы рот і сеткай расставіўшы вусы. Гэта як жа так? Здзівілася валасяніца. А вось як! Сказаў ляляк сеткадзюб, ды як разявіў пашчу, усе птушкі так і кінуліся ў бок ад яго. Ох, ой, вось шчаслівец, сказала валасяніца. Я па адной мошцы хапаю, а ён ловіць іх адразу з граямі. Так, пагадзіліся птушкі. З такой пашчай не прападзеш. Гэй, вы, драбяза! Крыкнуў ім пелікан Мехадзюб. Злавілі мошку і радыя, а таго няма, каб на запас сабе што-небудзь адкласці. Я вось рыбку злаўлю і ў мех сабе адкладу. Зноў злаўлю і зноў адкладу. Падняў таўсты пелікан свой нос, а пад носам у яго мех, набіты рыбай. О, вось дык нос! Усклікнула валасяніца. Цэлая камора! Зручней ужо ніяк не выдумаеш. Ты, напэўна, майго носа яшчэ не бачыла, сказаў дзяцел. Вось, падзівіся. А што на яго дзівіцца? Спытала валасяніца. Самы звычайны нос, прамы, не вельмі даўгі, без сеткі і мяха. Такім носам абед сабе здабываць доўга, а пра запасы і не думай. Нам, лясным працаўнікам, сказаў дзяцел Дзяўбадзюб, трэба ўсе прылады з сабой мець для цяслярскай працы. Мы імі не толькі корм сабе здабываем з-пад кары, але яшчэ і дрэва дзяўбём, дуплы выдзёўбваем, жытло уладкоўваем і для сябе, і для іншых птушак. Нос у нас долата. Цуд, сказала валасяніца. Столькі насоў бачыла я цяпер, а вырашыць не магу, які з іх найлепшы. Вось што, братцы, станьце-ка вы ўсе побач, я пагляджу на вас і выберу самы лепшы нос. Пашыхтаваліся перад танкадзюбай валасяніцай Мехадзюб, Таўстадзюб, Лапаноска, Серпадзюб, Сеткадзюб, Крыжадзюб, Даўгадзюб, Шыладзюбка і Дзяўбадзюб. Ды тут раптам наляцеў зверху шэры ястраб Кручкадзюб, схапіў валасяніцу, ды знёс сабе на абед. Астатнія птушкі з перапуду разляцеліся ў розныя бакі. Так і засталося невядома, чый нос найлепшы.